10 ліпеня усіх аршанцаў віншуем са святам. Менавіта сёння мы можам адзначыць дзень народзінаў нашага горада. Традыцыйна дзень нараджэння найбольш старажытных гарадоў адзначаецца ў той дзень, калі пра іх была першая згадка ў гісторыі. Пра Оршу гэта першая ўзгадка з'явілася ў аповесці мінулых гадоў, менавіта пад датай 10 ліпеня 1067 года. Гэта не азначае, што да 10 ліпеня нашага горада не існавала, а тут раптам опа і ўсё. Не, Орша існавала і раней, но проста ранейшых датаў у нас няма. Паводле ж летапісу 10 ліпеня да Оршы прыехалі міжнародныя дэлегацыі. Усяслаў Чарадзей са світай з аднаго боку і 3 кіеўскія князі з іншага боку. Менавіта пад Оршай яны павінны былі падпісаць мірную дамову пасля бітвы на Нямізе. Гэта тая бітва, з якой звязана першае ўзгадванне Мінска. Менавіта ў сувязі з тымі падзеямі Орша і Мінск лічацца аднагодкамі. Што было далей, напэўна, вы ведаеце. Кіеўскія князі парушаюць клятву цалавання крыжа. Усяслава бяруць у палон разам з сынам. Некаторы час яго ўтрымліваюць у порубе ў Кіеве, а потым у Киеве адбываецца рэвалюцыя. Да, там гэта дастаткова рэгулярна. Людзі скідваюць сваіх князёў і на месца іх ставяць полацкага Усяслава Чарадзея. Усяслаў дапамагае кіеўлянам адбіць напад качэўнікаў, разумее, што ў прынцыпе лавіць яму ў Кіеве няма чаго, а званы Сафіі яго клічуць на радзіму і ён звяртаецца назад у Полацк. Ад гэтых падзеяў вернемся назад у Оршу. Чаму ж? Калі дакладна вядома дата першай узгадкі горада, то афіцыйны дзень горада азначаецца ў іншы дзень. Гэта адбылося з-за любові камуністаў да перапісвання гісторыі. Яны нават пэўны час хацелі ўвесці новы календар, свой камуністычны. Дык вось старажытныя даты, звязаныя з гэтымі ўсімі князямі-парабаціцелямі, псеўдаабаронцам пралетарыя не падабаліся. Трэба было прыдумляць новыя даты. І ў 60-е гады 20-го стагоддзя камуністы пачынаюць рабіць культ Вялікай Айчыннай вайны. Гэта лагічна, бо менавіта гэта вайна была адзіная рэальна выйграная Савецкім Саюзам, ды яшчэ і сусветная. Вось прыблізна тады ва ўсіх гарадах Беларусі і пачалі святкаваць дзень горада не ў тую дату, калі яго заснавалі, альбо калі з'явілася першая ўзгадка, а ў дзень, калі горад быў вызвалены ад немцаў. Для Оршы гэта было 27 чэрвеня. Дата 10 ліпеня вернецца да аршанцаў на кароткі час адноснай дэмакратыі, гэта 91-94 гады. А потым сённяшняя ўлада вярнула назад камуністычныя святы, суботнікі, планавую эканоміку, рэпрэсіі з нязгодамі. Ну, вы самі ўсё ведаеце. Тым не менш, у аршанцаў ёсць рэальная дата дня горада. І гэта 10 ліпеня 1067 года.